Мясцовы час 19:45, а значыць, у эфіры тэлепраграма «Мясцовы час». Мы працягваем расказваць аб тых людзях, чый лёс звязаны з вёскай. Аб іх працавітасці больш звыкла чуць і бачыць толькі ўвесну, летам і ўвосень, аднак паверце, зімой яны таксама не без турбот. Чым займаюцца ў гаспадарках, калі прырода спіць, раскажу вам я, Віктор Праліч. Вітаю вас. Принцип работы ее заключается в том, что из завальной ямы поступает зерно на петкуса, который состоит из решет и щит. Здесь производится очистка, то есть более мелкие семена идут в отходы, используемые отходы, в дальнейшем они идут в размол. И идут крупнейшие семена, уже идут на траера. Вот здесь находится траера в виде барабану. Тут тоже отбираются более мелкие, дробленое зерно. Для агранома вытворчага кааператыва «Альгоўская» Сергея Дамакурова студзень можна параўнаць з гарачым часам камбайнера ў жніўні. Шум агрэгатаў і кругом зерня. Не хапае толькі поля, для якога і ідзе нарыхтоўка насення. Прывезенае са складоў яно трапляе на лінію па ачыстцы. Разумная машына да кожнага зернятка, іх тут мільёны, падыходзіць індывідуальна. У залежнасці ад памеру і якасці лёсы іх могуць разысціся. Штосьці стане гатункавым насеннем увесну, штосьці пойдзе на смачны корм жывёле. 30% отходов бывает 20%. В зависимости, какое зерно и какой был урожай. В этом году довольно неплохие у нас семена. У нас отходы в основном где-то 20% идет. Так что это неплохо. За одну гадзіну магутнасці лініі дазваляюць ачысціць каля 3,5 тонн збожжа. Зараз гэта яравая пшаніца, аднак сучаснай лініі пад сілу ўсё. Насенне фасуюць у такія мяхі, змяшчальнасць якога каля 700 кілаграмаў. Збожжа пойдзе на свае патрэбы, а таксама на продаж. Бобовые культуры, зерновые, яровые, ячмень, пшеница, которое разделено по партиям. Потом в дальнейшем будет реализация. Уже у нас началась реализация. Мы уже где-то реализовали порядка 80 тонн гороха. Движение идет. На следующей неделе у нас обратно отгрузки начинается. И практически с каждым днем все сильнее и сильнее начинается отгрузки. Поэтому мы зимой тоже работаем. Всегда у нас есть работа. Насчет селекции, мы сейчас начинаем, выходим на новый уровень. Мы завозим с Германии себе семена немецкой селекции гороха, яровых культур гороха, яровой пшеницы. В этом году завозим еще ярового ячменя себе, планируем, разводим у себя и продаем. Спрос есть, очень хорошо расходятся эти семена. Сильное хозяйство, которое попробовали и получает урожай, понимают, что это рентабельно, закупает у нас. И пользуется спросом не только в Витебской области, а за пределы. І хоць да самой пасяўной кампаніі яшчэ далёка, але падрыхтоўка да яе ўжо ідзе. Кіпіць работа ў цэнтральнай рамонтнай майстэрні. Тут дакладна ведаюць, што рыхтаваць сані патрэбна летам, а вось тэхніку зімой. Надвор'е зараз спрагназаваць складана, спачуваюць сіноптыкам механізатары. І год на год не ўзгадаеш, калі прыйдзецца выходзіць у поле. Таму да работы падыходзяць адказна і на апошні дзень нічога не адкладваюць. Рамонт тэхнікі, кажуць, тут палова паспяховай пасяўной кампаніі. Дмітрый Каранеўскі свой трактор уже збирае. За зимовый час поспел перебрать кожную деталь. Чтобы не было таких моментов в разгар посевной, чтобы потом не стоять, не ремонтироваться. Так предварительно подготовил, и все, уже потом спокойно выехал на линию и работаешь, без вопросов. Посевная 100% уже пройдет без поломок. От этого никто не застрахован. Всякое может быть. Это все-таки поле работа, нагрузки на технику идут немаленькие. Будет видно. Будем надеяться, что не подведет техника. Возможность есть ремонтироваться и все такое, запчасти приводятся. Дарэчы, у вытворчым кааператыве «Альгоўская» на балансе знаходзіцца каля паўсотні трактароў. Ёсць і энерганасычаныя. Палова тэхнікі і агрэгатаў тут хоць сёння гатова выязджаць на палеткі. Стрымлівае каляндарная зіма, якая зусім не падобная на кліматычную. А таму на палі пакуль толькі час ад часу выходзяць аграномы. Канешне, у студзені яны аглядаюць не пашню, а кантралююць стан азімых. Студзеньскі дзённы плюс не дае спакою аграрыям, а вось тое, што хвалюе спецыялістаў, адчувае сябе спакойна.
Озимых зерновых культур у нас посеяно больше 1000 гектар. Если точно, то 1016 гектар у нас. В основном это семеноводческие посевы. То есть на данном поле у нас посеяна озимая пшеница немецкой селекции сорт Паттерс, как бы суперэлита. В первый год такая зима в январе, аномально теплая. Поэтому очень тяжело. Весна покажет, как там будет дальше. Ну, как я вижу, европейская зима у нас, я думаю, что плохо нету. Главное, чтобы теплее не становилось. 0, -2 это нормальная температура. Поэтому, весной, конечно, надо будет сразу в первую очередь промониторить посевы и сделать первую подкормку как можно быстро. Захоўваць спакой раяць у Віцебскім занальным інстытуце сельскай гаспадаркі. Спецыялісты хоць і прызнаюцца, што такога студзеня не бачылі, аднак сітуацыі не нагнятаюць. На полях Витебской области происходит вялотекущая вегетация озимых культур. Наша организация непосредственно ведет наблюдение, мониторинг за состоянием сахаров растений, происходят лабораторные исследования. Сахара непосредственно они участвуют в перезимовке культуры. Это питательные вещества, которые расходуются в дальнейшем, и при более теплых условиях для озимых культур они расходуются и в течение всего периода. Но если стоят заморозки, они не расходуются и сохраняются до весеннего периода, что более благоприятно на озимых культурах. На данный момент растения употребляют сахара, и те, которые непосредственно должны израсходоваться уже в весенний период времени. Бульба, капуста, морква, буракі – гэта не рэцэпт блюда, а інгрэдыенты, якія захоўваюцца на складзе вытворчага кааператыва «Альгоўская». Клімат тут на працягу года не мяняецца. Стабільная +4 дазваляюць захоўваць ураджай у міжсезонне і бесперабойна забяспечваць увесь Віцебск свежай гароднінай. Здесь хранится запас картофеля, значит, общее хранение картофеля до 4000 тонн. В данный момент у нас здесь чуть больше 1000 тонн картофеля. Это запасы, которые городу хватит до следующего урожая. Здесь вот вы видите, у нас уже подготовленные к поставке в торговлю города Витебска, в учреждения здравоохранения, образования, значит, и другим потребителям. Збалансаваная сістэма захоўвання дазваляе арганізаваць безадходную вытворчасць. Тое, што па якасці не ідзе на спажывецкі стол, адпраўляецца на корм жывёле. Для прыкладу, вось гэтая машына якраз адказвае за каліброўку бульбы. Не паверыце, але нават яна прытрымліваецца дзяржаўнага стандарта. Зададзены рэжым сарціруе бульбу на вялікую, гандлёвую і дробную, пасля чаго клубні трапляюць на інспекцыйны стол, на якім сочаць за станам і якасцю бульбы людзі. Яны адказваюць за тое, каб не траплялася бракаваная гародніна. Толькі пасля такой пільнай сарціроўкі і кантролю бульба з інспекцыйнага стола адпраўляецца на стол спажывецкі. За гэтымі вялікімі дзвярыма таксама тонны гародніны. Это картофель, свекла, морковь. У каждой из них свой температурный режим. Значит, они заложены в октябре-ноябре месяце и будут выбираться за весь межсезонный период. То есть до мая-июня включительно они будут отсюда отбираться и отгружаться на потребителям нашей продукции. Там специальный температурный режим. Лишний раз тревожить овощи не очень хорошо, оно на качестве сказывается. Хозяйство наше выращивает очень много овощей открытого грунта, поэтому при переборке нам достаются овощи, мы скармливаем, при этом получаем удой, лишние денежки, как говорится. Работаем мы, как всегда, по режиму с самого утра до позднего вечера, потому что коровки у нас доятся 3 раза в день, и их нужно подоить. Поэтому у нас что летом, что зимой, как говорится, это не агрономия, в животноводстве всегда ценится и будет цениться труд человека.
Кацярына Антанович – галоўны заатэхнік вытворчага кааператыва «Альговская». Пытанне пра зімовыя клопаты на ферме ў студзені ставіць спецыялістаў тупік. Кажа, што жывуць яшчэ па восеньскім рэжыме і ўпэўнена заяўляе, што такая зіма ім толькі на руку. Во-первых, не надо утеплять здание. Коровам очень комфортно. Нету перегрева, нету охлаждения. Очень хорошо адаптируются телята. Нету лишних заболеваний, таких как респираторных, кашля. Сохранность гораздо повысилась. Нету сбоя в молочной продуктивности. Снизилось количество заболеваемости мастита. Сядзець, склаўшы рукі, гэта зусім не пра вяскоўцаў. Вясну тут чакаюць, як юнак дзяўчыну на спатканне. Трошкі хвалююцца, старанна рыхтуюцца і ўпэўнена глядзяць у будучыню.